полная была, Гавриэль посланный, да тебе, о Панна, вестить он новину, взлетая причины, радости вся земля, заклик вечного життя. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с духом Твоим. Збираємося в этой поранок суботника по причину Матки Найсвятейшей просить у наших интенциях, які носим в своем сердце, так эта свечка ранняя, показывая Марию, которая чувала, так само мы хотим все наше життя чувать, как добро подготовиться на другое прийстя Иисуса Христа. Святую имшу справую за святой памяти Юзефа, 30 дней по смерти, просит для его рада життя вечного в благодатстве небесным. Перепросим Пана Бога за наши грехи, как мы могли годно сложить эту наисвятейшую ахвяру. Panie, Ty posłany zdrowić skruszonych sercem, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Chryste, Ty przyszedł poklикać grzesznikom, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Panie, Ty siedzisz praworucz Ojca, как zastupаться za nas, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Всемогутный и отпустивший нам грехи, доведя нас до життя вечного. Amen. Слава на вершине Богу. А на земле упокой людям доброй воли. Хвали Тебе, благословляй Тебе, дякуем Тебе, Тебе великой хвалы Твоей. Пане Боже, небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, свято, прими моление наше, Яки чадить пророчайца, zmiłujся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым, ура Его Отца. Аминь. Молимся. Добрый Боже, Ты, что вот позволяешь нам с радостью
Wieczny Boże, przyjmij nasze ofiary, dary i pierniku sakrament zbawienia. Niechaj je pomoc zamalić w naszych sercach i woda Panny Maryi, Maci Kościoła. Jak my razem z nią mogli być pełna udzielniczą w sprawie kupienia. Przez Chrysta Pana naszego. Amen. Читання книги мудрості Сирака. У тие дни з'явився Ілля, пророк як огонь, и слово его наковало, як походня. И он покликал на их голос, и старанностью своей зменшил их койкость. Словом Пана он замкнул небо, и тройчу посылал з его огонь. Як прославився ты, Ілля, своими судами, и кто может похвалиться, что он ровно тебе? Ты, який был забраний у огнистой вихуры, у колесницы огненной кони. Про тебя написано, что ты захование для отповедных часов. Как сунять гнев, первым и он станет шаленством. Развернуть сердце Васьки сына и обновить поколение Якуба. Красивые тыя, кто бачил тебе, и кто в любови заснул, бо и мы, напевно, жить будем. Это слово Божие. Дякуем Пану. Боже, обнови нас и дай нам избавление. Боже, обнови нас и дай нам избавление. Пастырь Израиля, послухай, яки сядешь на херовимах, явися, обуди свою могутность и приди нам на паратунах. Боже, обнови нас и дай нам избавление. Явися, Боже, могутся, погляди с небесу и побашки наведай этой виноградник. Заховай то, что посадила твоя правица, паруса, какие ты умозовал для себя. Боже, обнови нас и дай нам избавление. Нехай будет рука твоя над мужем правицы твоей, над сыном человечем, якого ты умозовал для себя. И не отступимся мы от тебя, оживи нас, и мы будем закликать имя Твое. Боже, обнови нас и дай нам избавление. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Подрыхтуйте дорогу Пану, равняйте стежки Ему, и кожное тело бачить Божие избавление. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан с вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия по Матфея. Слава Тебе, Пане. Коли сходили з гори, спитали Єзуса учні Його, кажучи, чому книжники кажуть, що спочатку повинен прийти Ілля? Єзус відказав їм, Ілля справді прийде і виправить усе. Але кажу вам, що Ілля уже прийшов і не познали його, а зробили з ним, що хотіли. Так і Син Чоловічий буде терпіти від їх. Тоді зрозуміли учні, що він казав їм про Яна Хрестителя. Это слово Пана. Слава Тебе,
Заўсёды здзіўляе мне адзін факт, і так на хвілінку заўсёды затрымоўваюся. Як гэта габрэі, ведаючы, разумныя людзі, кніжнікі чи фарысеі, ведалі, напэўна, што прыйдзе збаўца на зямлю. Ведалі, што прыйдзе Ілля, які будзе сведчыць, прыгатоўліваць на гэтую хвіліну. Яны гэта перадавалі з пакалення ў пакаленне. Было запісана гэта ўсё у Святым Пісанні, у Слове Божым. Але калі прыйшло ўжо што да чаго, калі прыйшоў ужо і гэты доўга, пра якога гаварылася Ілля у постаці Яна Хрысціцеля, але таксама, калі так прыйшоў Езус, то ніхто гэтага не мог прыняць. Чакалі гэта, спадзяваліся. Чаму гэта так сталася? Пэўна, фарысеі, кніжнікі, чи другія вельмі такія людзі, якія займалі становішча у тыя часы, яны не маглі, пэўна, прыняць, што той, які мае аб'явіць збаўцу, а таксама збаўца, што яны менавіта такія людзі. Бо простыя людзі, якія верылі, яны найхутчэй прынялі, бо яны доўга не думалі, што як гэта ўсё бачыць. І найважнейшае было, каб споўнілася воля Божая, каб Бог, які робіць у іх жыцці, далей і перадусім, каб гэты збавіцель, які прыйдзе, іх збавіць. Але ўсё ж такі для фарысеяў, кніжнікаў гэта было вельмі цяжка прыняць, бо, па-першае і галоўнае, што магло іх згубіць, гэта ганенне за сваёй славай. Бо калі збаўцы не было, яны мелі ў сабе ўладу, маглі расказваць другім, што маюць рабіць, устанаўлівалі права, мелі ўсё, можна сказаць, што толькі хацелі, але калі ўжо прыйшоў збаўца, а як ведаем са Святога Пісання, то вельмі шмат разоў Езус проста гаварыў фарысеям, і то такія вельмі нецікавыя словы, што, напэўна, яны на адном месцы усядзець не маглі, як такія словы чулі для сябе. Хоць бы успомніць простое слово, як прост гаварыў да іх: вы крывадушнікі. Езус, але таксама Ян Хрысціцель, калі прыйшлі, яны зусім не пасавалі пад іхныя планы. І таксама вельмі часта мы мусім застанавіцца, мы павінны падумаць, а якое месца ў жыцці нашым займае Езус? Чи мы гатовыя нашыя планы, якіх мы маем вельмі шмат? А людская мудрасць вельмі файна гаворыць, што Бог найбольш смяецца з чалавека, калі ён планіруе. То як мы ў нашым жыцці давяраем усе справы Богу? Чи мы аддаем Богу гэта ўсё? І чи мы дазваляем Богу, каб ён штосьці рабіў, змяняў у нашым жыцці? Да Бога, які ёсць нашым айцом і збавіцелем, з даверам узнясём наши супольныя просьбы і малітвы. Молимся за святы касцёл, каб у справе евангелізацыі наследаваў цярплівасць Бога, які чакае на вяртання і выпраўлення чалавека. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молимся за святого Айца, каб Дух Святы узмацняў і асвячаў яго ва ўсіх справах. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молимся за місіянераў, каб яны не ўпадалі ў роспач, калі іх напаткаюць перашкоды абвяшчэнні Божага Слова і до конца выканалі місію, даручаную ім Богам. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молимся за ўсіх вызнаўцаў Хрыста, каб яны ўмелі бараніць сваю веру ў штодзённым жыцці. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молимся за ўсіх памерлых, асаблівым чынам за Юзефа, каб добры Бог прыняў іх у сваё валадарство ў небе.
Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за нас, собранных каля алтара Пана, как мы, идучи за Христом, умели довериться матчиной опеце Марии. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Боже, який керуєш льосом Костела і світу, вислухай наші молитви і учини, как у нашем житті мы умели распознавать Твою волю праз Христа Пана нашего. Аминь. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу офиару принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме отряду з рук Твоих на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Прими, Пане, гэтыя дары і береги їх своєю моцею сакрамент славлення, у яким, приходячи на зміну всім приношенням старого заповіту, складаємо в офіари оправдає ягньо Твой Син, Твой Син Єсус Христос, цудовним чином народжений з бездоганної Панни Марії, який живе і владарить на віки вічні. Аминь. Пан з вами, І з духом Твоїм угодно серце, узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Święty Ojcze Всемогутny Wieczny Boża, праз Христа Пана нашага. Его предсказывали все пророки. Дева Мать носила Его под сердцем с невымовной любовью. Ян Хреститель пророчил про Его прийście и обвестил Его присутность среди людей. И Он дає нам ласку з радостью подрихтоваться до свята Его народження, как знайти нас, коли прийде полных удячности у молитовным чувании, тому за льовами и архалевами, и с усими святыми мы обвещаем Твою хвалу разом с ими ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог Всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышине, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Госанна на вышине. Сапраўды, Божа Ты святы, крыніца усялякай святости, тому просим Тебе, освяти гэтыя дары раскоем Духа Твоего, как они сталися для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Вярыйце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynom po wieczery wziął kielich. Znów Tobie podziaku składaючи, podał swoim uczniom, każuczy: «Wierujcie i pijcie z jego wsie, bo гэта jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowietu, jaka ja za was i za mnogich będzie prolita, dziela odpuszczenia grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć». Гэта wielka tajemnica wiery. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус,
Вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа в хвале. Wspominając śmierć i z mертwych powstanie Twojego Syna, aspiruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękuj Ci, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Покорно молим Ciebie, как усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий забрав в одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете. Удосконали его в любови, разом с Папом нашим Франтишком, Бискупом нашим Тадеушем и усім духовенством. Памятай про слугу Твоего Юзефа, якого Ти покликав до себе з этого свету. Дозволь ему, який став раскрост подобным у смерти до Твоего Сына, так само удельничать у Его воскресении. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надійного воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з этого світу, і дозволь їм бачить святло обличчя Твоего. Просим Тебя, смилуйся над всеми нами, как мы заслужили удел у житті вечном, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Иоганником, со святыми апостолами, со святым Архангелом Михайлом и всеми святыми, які справедливо подобалися Тебе, так с именем мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Przez Chrysta, z Chrystom i u Chryście, Tobie Boża Ojcze Wszechmogutny, u jedności Ducha Świętego, usia poszana i chwała, wraz u Ciebie wieki wieczny. Бог так полюбил нас, что спаслал нам одинородного Сына. Тому осмеливаемся сказать: Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не угодь нас в искусу, а избав нас от зла. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od всего zła. Daj łaskawa spokoju dni nasze, da pomaży nam u miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od braku i zachowani od wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Твое благодатство и моc и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim: Supokój покидаю вам, supokój mój dаю wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wielu Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twoją wolą, a daryć Jego supokojem i jednością, jaki żyjesz i władajesz na wieki wieczne. Supokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki wiarę na Ciebie grafiki Cielu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki wierzysz na siebie, grafiki Cielu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki wierzysz na siebie, grafiki Cielu, a daruj nas upokojem. Bądź baranek Boży, bądź той, kto bierze na siebie grzechy światu, błogosławiony i opatrychany na wieczerę ogony. Panie, я не рад, как Ты пришел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
вышинял, Мары спашлите, Бога Мессию. Мир справедливый, устремай свой ойша на твою литость, подяваться кошам. Дайте небесы, росы с вышинял, маны спашлите, Бога Мессию. Несправедливый, устремай свой ойча на твою милость, подаваться кошам. Дайте небесы, росы с вышинял, Мары спашлите, Бога Мессию. Отяжия наших сердцам раны, дай нам того, кто має быть посланы. Дайте небесы, росы с вышинял, Мары спашлите, Бога Мессию. Душу утешься, ты забудня долю, путал греховных, выйдешь ты на волю. Дайте небесы, росы с вышинял, Мары спашлите, Бога Мессию. Двери открой нам, вечной ласки Божа, дай же нам славцу, что грех переможет. Дайте небесы, росы с вышинял, Мары спашлите, Бога Мессию. Молимся. Ань наш добрый, хай сакрамент, який мы приняли, умацує нас Твоей милосердной любовью, как мы с верой ушановуючим Маті Твоего Сына, были избавлены от Его утеловления, який живе и владарит на веки вечные. Аминь. Ам з вами. И с духом Твоим. Нехай вас благословляє Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Idźcie usupokoi Chrysta. Дякуємо Пану Богу, Święty Archaniołe Michale, бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастка Злого Духа, покорно просим, нехай його знищить вам Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекло шатана и інших злых духов, якие нас будут душною по свете. Аминь. Dzieci niechaj staną za wszystkich ich mających. Zaśpiewajmy ten Номер 130. Маленький правда шагаю, верой гляжу небес синяву, свет поднебесный Бога гукает, сердцем своим я
Zbawcu zabój.